Наша задача — показать сістэму вынішчэння нацыі. Так вот, тэма майго даклада — это расійска-бальшавіцкі генацыд беларусаў 17 1917 1953 год, да смерці Сталіна. Значыць, я спачатку павінен сказаць аб сэнсе і значэнні гэтай тэмы генацыда. Для існавання нашай нацыі, для нашага жыцця, развіцця гэта ёсць найважнейшая тэма. Ад таго, як мы гэта будзем ведаць, як супроць гэтага будзем змагацца і супрацьдзейнічаць, ад таго залежыць наша будучае. І я вам гэта раскажу. Таму што уся гісторыя дачыненняў з маскоўшчынай, з Расіяй паказвае, што ўвесь час была палітыка, накіраваная на вынішчэнне нашага народа. Паўстае пытанне першае: чаму гэта рабілася? Якія былі прычыны, калі пачаць з самай старажытнасці? А самая старажытнасць — это мангольскае нашэсце, мангольская імперыя. І пачнём адтуль. Манголы не прайшлі праз Беларусь. Яны прайшлі і да Будапешта, прайшлі Венгры, прайшлі далей у Еўропу, але ў Беларусі ім не ўдалося нічога. Па-першае, лясы і балоты, па-другое, замкі і супраціў. І вось Беларусь ніколі, Вялікае Княства, ніколі не была пад манголамі. Беларусь не ведала рабства, не ведала акупацыі. Яна развівалася як еўрапейская краіна, як шляхецкая дэмакратыя, выбіралі князя, былі вольныя гарады, былі вольныя грамадзяне, шляхта. Шляхта — это не дваране, это людзі, якія абавязаны былі змагацца за бацькаўшчыну. Это ваяры. А, скажем, дваране маскоўскія — это слугі цара батюшки. Так. Таму гэта зусім трэба разумець. Так вось, на працягу гэтага часу, это 13 стагоддзе, 14 стагоддзе, узнікла Маскоўскае княства, якое было пад Манголіяй. Яны атрымалі ярлык на княжанне адпаведна. І адпаведна мы мелі пэўныя, ну, магчымасці існавання. І калі у канцы 15 стагоддзя развалілася Мангольская імперія, то тады Маскоўскае княства, яно ўзмацнілася і засталося як частка улуса Батыя, улуса хана Батыя, так сказать, ну, паўночнага улуса. І вось з гэтага часу, калі Маскоўскае княства выйшла на самастойны шлях развіцця ад Манголіі, мы бачым пастаянныя войны супраць Вялікага княства. Паўстае пытанне, з чым гэта было звязана? Трэба даць нейкі адказ. Навука не дае адказу. Проста канстатуе факт. Але трэба думаць, чаму так адбывалася. Мы разумеем, чаму адбывалася напад варвараў на Рым. Рым багаты, у Рыме ўсё ёсць. Ну, трэба было абрабаваць. Это была палітыка існавання варвараў. А тут што? Практычна вельмі падобная. Таму што ўзровень Вялікага княства, матэрыяльны ўзровень, культурны ўзровень, ён быў значна вышэйшы. І таму гэтыя ўсе налёты, яны былі звязаны з рабаваннем. І я для сябе яшчэ раблю такі вывад, што склалася адпаведная ментальнасць пад манголамі. Это ментальнасць зайздрасці і ненавісці да лепшага. Это эгалітарызм. І калі мы прасочваем вось гэтыя ўсе канфлікты, Мы заўсёды бачым, што гэта была такой рухаючай ментальнай сілай ісці Літву ваяваць, рабаваць. Прытым рабавалі, выганялі, забіралі насельніцтва, забівалі маёмасць, але нічаму не вучыліся. Нічаму не вучыліся. Так вот, ад самага пачатку мы бачым гэтую палітыку. І паступова, як Маскоўскае княства узмацнялася, яна захавала тую псіхалогію мангольскую, і ўзнікаюць пытанні аб тым, каб у гэтай частцы Еўропы увогуле Масква, ну, стала трэцім Рымам. Так вот, гэты перыяд прыйшоў да завяршэння у сярэдзіне 17 стагоддзя. Вот тады, калі ў 17 стагоддзі Масковія ўзмацнілася дастаткова моцна, тады ўзнікла ідэя, якая была засведчана у ідэалогіі Алексея Михайловича. Яна была распрацаваная ідэйна і заключалася ў тым, што Вялікае Княства Літоўскае павінна быць знішчана, а насельніцтва ўсё ліквідавана. Гарады, культура. Была распрацавана у Маскве сістэма генацыду. І яна пачала ажыццяўляцца з 1654 года. Масква доўга рыхтавалася да нападу на Вялікае Княства. Шмат было пытанняў. Па-першае, Вялікае Княства — цэнтр праваславія, метраполія. Масква гэта не магла перанесці. Ну, адпаведны ўзровень, ось, і культурны, і матэрыяльны. І вось тады, калі была распрацавана гэтая тэорыя, было падрыхтавана войска, выкарыстаны момент, што ў Вялікага Княства былі праблемы і ваенныя, і гаспадарчыя, і адбыўся напад. Коротко, гэты напад доўжыўся 13 гадоў і называўся «Патоп» у нашай гісторыі. Таму «Патоп», таму што такога вынішчэння наша гісторыя не ведала, не толькі наша, нават сусветная гісторыя, но з цяжкасцю можна знайсці нешта падобнае. Былі разбураны практычна ўсе гарады. Скажем, Мсціслаў спалены поўнасцю, насельніцтва было выразана ўсё да аднаго чалавека. Там некаторыя, калі асталіся, то ў народзе называлі іх недасекамі. Волкавыск, Слонім, усе гарады былі разбураныя, занятыя. Вільня была занятая і разбураная. Насельніцтва вынішчалася мэтанакіравана не ў плане ваенных дзеянняў, а ў плане генацыду. Былі арганізаваны спецыяльныя атрады, якія ездзілі па княстве, па акупаванай тэрыторыі, палілі вёскі, гарады і забівалі людзей. Задача была фізічна знішчыць. Спаліць і знішчыць, спаліць і знішчыць. Гэта яны рабілі. І гэта паўтаралі в сярэдзіне 17 стагоддзя. Больш паловы насельніцтва Вялікага Княства было забіта фізічна. Гісторыкі даюць дату, даюць лічбу 51%. І вось чым это ўсё скончылася? А скончылася тым, што паўстаў народ. Войска ваявала сапраўды, але войска не было рашаючай сілай. Рашаючай сілай аказаўся народ. Былі партызанскія атрады па 1000 чалавек. Віламі, всім, чым можна было, калолі маскалёў. І народ сыграў галоўную ролю ў гэтай вайне. Войска было, але без такога народнага апалчэння, народнага руху, невядома, чым бы это скончылася. Вы добра ведаеце па гісторыі, што было ў Магілёве. Пара, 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 калі Леанович, калі выразалі ўвесь, магілёўцы выразалі ўвесь расійскі гарнізон. Да аднаго чалавека. Іх было 4000. Паўсталі, выразалі. Вот такая была вайна. І яна закончылася ў 1667 годзе перамогай Вялікага Княства, але пасля гэтага княства ўжо не паўстала. Сіла яго ўжо не аднавілася. Я, археолог, капаў гарады і капаў горад Менск. Вы знаете, гэта нешта страшнае. Вот доходишь до 18 стагоддзя, пусты слой. Пожарища, вуглі, пусты слой. І толькі 17 стагоддзя, з першай паловы, усё ідзе. І талеры находзім, і эти барацінкі, і всякая паляваная кераміка, всё. Всё, вот, всё культура матэрыяльная была. А пасля сярэдзіны 17 стагоддзя зямля адлюстравала попел, вуглі, і амаль нічога няма. Вот тое, што адбывалася за час потопа, паўтараю, гэта генацыд нашага народа, абсалютна ідэйна зразуметы, асэнсаваны і прыведзены ў жыццё. У усходніх воеводствах, это Магілёўская, Смаленская, Віцебская, знішчылі 70% насельніцтва. Вот што адбывалася. Я на гэтым спыніўся, бо для того, каб зразумець, што адбывалася потым і нават што адбываецца сёння, вот гэта трэба ведаць. Таму што адна прычына ёсць. Без разумення для нацыі, для людзей, без разумення вот такой гісторыі, без разумення сэнсу, чаму нас пастаянна вынішчаюць, і то, што адбываецца сёння таксама. Без гэтага разумення мы просто не маем будучыні. Мы павінны гэта ведаць, разумець, арганізаваць супраціў, ведаць, як гэтаму працівіцца і як нам захавацца. Далей, наступны перыяд. Падзел Рэчы Паспалітай, Вялікае Княства апынулася у сферы Расіі. І вось тут працягваецца генацыд. Толькі ён набывае новыя формы. І сённяшняя паліталогія прыдумала тэрмін «гібрыдны генацыд». Значит, што адбывалася за гэты час? За гэты час знішчылі універсітэт віленскі, знішчылі всю адукацыю на беларускай мове, закрылі базылянскі ордэн, закрылі унію, рэлігію, 80% былі уніяты. Знішчылі беларускія гарады, іх як знішчылі, іх перараблялі, знішчалі ратушы, знішчалася архітэктура, перараблялася на рускі капыў альбо знішчалася ўвогуле. Для прыкладу я вам прывяду. Ёсць такі вучоны 19 стагоддзя Бес-Карніловіч. Дарэчы, беларус па паходжанню, генерал. І ён даваў звесткі па Магілёўскай губерні, якая была ў два разы больше. Было знішчана 2000 беларускіх цэркваў праваслаўнай Расіі. Таму што яны былі ў стылі барока, в стылі там рококо і так далее. А вот такі адбываўся генацыд і знішчэнне культуры, знішчэнне архітэктуры, знішчэнне мастацтваў, знішчэнне адукацыі, не давалі магчымасць развіцця мануфактуры, каб не развівалася прамысловасць, увялі сістэму бровараў на Беларусі, это расейцы увялі. І бровары, якія выпускалі спірты і так далей, ставілася задача прывучыць насельніцтва да п'янства. Тое самае, што рабілі ў Сібіры, там, з чукчамі і так далей. Это тады, у 19 стагоддзі, рабілася ў Беларусі. Вось эта броварная ўся сістэма была накіравана на гэта. Больш таго, прымушаліся там шынкары, адпаведныя людзі развозілі бочкамі спірт, задарма давалі людзям, прымушалі іх піць. Это палітыка. Наступная каланіяльная сістэма эканомікі. Я казаў, мануфактуры там былі забаронены, не развівалася ўсё. Увялі такую, ну, монакультуру, бульбу. Бульба была вядома ўжо. Але на Беларусі ў сувязі з броварам і так далей гэта стала адна культура. Каланіялізм праводзіў так, ён выкарыстоўваў, скажем, ну, нейкі там, допустим, зямлю, дзе там выхоўваюць там Куба, толькі там это, чарот цукровы вырошчвае, ці толькі табак. Всё, это каланіяльная сістэма эканомікі. Вот расейцы рабілі каланіяльную сістэму гаспадаркі у Беларусі шляхам бульбы. Што зрабілі беларусы? Другі хлеб. З бульбы, усё. Народ перамог, яго творчая сіла, а гэта было толькі для таго, каб забяспечваць бровары, забяспечваць эту спіртную вытворчасць, і каб гэта была такая монакультура, вось, якая б не давала развівацца гарманічнай гаспадарцы. Часткова гэтае пытанне ўжо адлюстраванае ў нашай гістарыяграфіі. Далей адукацыя. Забаронена была мова, забаронена літаратура. Это все вы уже ведаеце, не буду гэта паўтараць. І самае страшнае ў культуры, што адбывалася, это знішчэнне архіваў і беларускіх кніг. Усё, што напісана па-беларуску, павінна было быць знішчана, неважна якога сэнсу. Неважно, нават Евангелие. Вот перед вами кніжка. Это кніжка Евгена Колубовича «Мова ў гісторыі беларускага пісьменства». Два томікі ёсць. Адзін я выдаў факсімільна. Вось тут страшныя рэчы апісаны, як знішчаліся архівы, бібліятэкі, як тонамі это ўсё было. Княства, яно, ну, это была еўрапейская краіна, вельмі шмат засталося помнікаў. Это ўсё знішчалася расейцамі. Знішчалі папы праваслаўныя, знішчала паліцыя, знішчалі адпаведныя, кажуць, арганізацыі, якія гэта павінны былі рабіць. Калі гэта ўсё паглядзіш і прачытаеш, то здзіўляешся, як это увогуле яшчэ нешта засталося. Вот что такое гібридны генацыд 19 стагоддзя. Я тут не кажу пра паўстанне і пра тое, як адбывалася знішчэнне нобілітэту, вышэйшага людзей, больш адукаваных, інтэлігенцыі, людзей, якія мелі значэнне ў грамадстве. Кожнае паўстанне прыходзіла да таго, што знішчалася цэлае такое пакаленне. Вывозілі ў Сібір, вешалі і расстрэльвалі. Было пяць паўстанняў. Што это абазначала ў сістэме гібриднага генацыда? Калі знішчаюцца набілітэт, лепшыя людзі, калі яны высяляюцца, абніжаецца ўзровень грамадства, абніжаецца ўзровень нацыі. Тое, што робяць сёння Лукашенко, ну, это Путін робіць, тое, што сотні тысяч выселілі людзей, якія не маюць дачынення да палітыкі, хорошыя лекары, айцішнікі, яны все выселены за мяжу. Это тая метода абніжэння ўзроўню нацыі. Гэта прадумана, это не выпадкова. Это можа Лукашенко не разумець, он будзе выконваць. Но тыя, хто гэтую праграму робяць, яны знаюць, што робяць, і яны маюць вопыт. Яны маюць вопыт генацыду Расійскай імперіі Беларусі. У гэты час адбылося пачатак, ну, будзем так сказаць, нацыянальнага руху. І нацыянальны рух, ён пачынаўся здесь ўжо нават і з канца 18 стагоддзя, такія з'явы былі, але адбылася такая з'ява у працэсе нацыянальнага руху, у працэсе адраджэння Вялікага Княства была зменена назва. Назвы ў гісторыі мяняюцца часта. Скажем, до 1721 года была Масковія. Пасля 21 года рашэннем Петра стала Россия. Московское княства, москалі змянілі назву, і стала Россия. Ведаеце, хто такія ў гісторыі былі персы, сардары і так далее? Это вялікі народ, а іх няма. Яны змянілі назву, цяпер Іран. Я кажу гэта таму, каб зразумелі, што это гістарычны працэс, які быў выгадны тым, хто гэтым працэсам кіраваў. Так вот, тое, што паўстанні ўсе адбываліся пад гаслам стварэння, вяртання Рэчы Паспалітай на польскай мове, вся шляхта беларуская, вяртанне Літвы Рэчы Паспалітай. Гэта не быў нацыянальны працэс. А вот нацыянальны працэс стаў аддзяляцца ад Польшчы, аддзяляцца ад усіх толькі тады, калі пачынаецца аддзяленне. І тады паявілася назва Беларусь. І гэта добрая з'ява, тому што яно ўсю нашу гісторыю, пачынаючы ад вікінгаў, пачынаючы ад Полацка, яно увяло ў одну сістэму. Так вот, расійская палітыка, яна знішчала адначасна. І тыя, хто за Вялікае Княства, і новую ідэю Беларусі, таксама ўсё знішчалася. Яна была забаронена. Назва Беларусь, мова беларуская. Скажам, Дунін-Марцінкевіч у 52 годзе хацеў паставіць сваю ідылію. Ну, паставіў, але яна была забаронена. І Кастусь Каліноўскі, і так далей. Пераходзім да другога перыяду. Я, ну, проста шаную ваш час, не хачу шмат расказваць пра гэта. Мне важна, каб мы зразумелі канцэпцыю. Канцэпцыю знішчэння нас з твару зямлі. Мы не павінны тут быць. Яны гэта засведчылі, яны гэта робяць пастаянна, крок за крокам. Наступнае, калі ўжо беларуская ідэя заявіла пра сябе і калі ўжо яна ішла поўным ходам да стварэння нацыянальнай дзяржавы, пачалася Першая сусветная вайна. Гэтая палітыка, усе войны яны выкарыстоўвалі. Так як Сталін выкарыстоўваў вайну другую сусветную, калі там мы ўжо гаварылі, як знішчалася ўсё беларускае пад выглядам, што то немцы. Так выкарысталі тады. Што адбылося? Перад наступам немцаў быў загад Расійскай імперыі, значыць, цара, аб эвакуацыі усяго насельніцтва. Не было патрэбы яго эвакуаваць. Но яго вырвалі з зямлі, беларусаў. 2 мільёны беларусаў былі пераселеныя ў Сібір, там, па ўсей, як кажуць, Расіі. Гэта былі бежанцы, прымусовае бежанства было. Далей, інтэлігенцыя. Уся інтэлігенцыя, там юрысты, там пісьменнікі, усё павінны былі выселеныя быць. Калі яны не эмігравалі, не выселены, не ўцяклі ад немцаў, іх арыштоўвалі. Браты Луцкевічы, яны засталіся ў Вільні, жылі пад псеўданімамі нейкі час. Значыць, калі разабрацца з гледзішча неабходнасці, там стратэгічнай ці што, яна мінімальная. Гэта выкарыстанне вайны для знішчэння гэтага народа. Гэта была катастрофа проста. Катастрофа. Першая сусветная вайна, яна была страшнейшая яшчэ, чым другая. Хаця пра другую шмат бальшавікі гаварылі, але вельмі вялікі удар прынесла Першая сусветная вайна нашаму насельніцтву. Далей. З'яўляецца Беларуская Народная Рэспубліка. Усё ж такі ідэя увасобілася у Дэкларацыі дзяржаўнай незалежнасці. І тут адбываецца кастрычніцкі пераварот у Расіі. Ён і ведаеце, пад якім гаслам гэта ўсё ішло. І вот гэты перыяд найбольш цяжкі, я на ім спынюся. Гэта перыяд, я б назваў бы так, першапачатковай пабудовы камунізма. У савецкай історыяграфіі гэта называецца ваенны камунізм. Апраўдаць тое, што адбывалася, апраўдаць генацыд, вынішчэнне людзей, трэба было не канцэптуальнае. Бальшавікі прыдумалі так, што поскольку была грамадзянская вайна, было шмат всё, трэба было, ну, навесці парадак, і вот бальшавікі взялись, как так сказать, вычистить всю эту ситуацию с грамадзянскай вайной, что это была неабходнасць, что і так вот тлумачылі. На самой справе гісторыя паказвае, што гэта не так. Тая тэорыя камунізма, якая была на той час у РСДРП, яна была зніжана да нізкага ўзроўню, таму што асноўная была прапаганда сярод салдатаў на фронце, іх было мільёны ў акопах, сярод матросаў, і таму уся гэтая ідэалогія камуністычная, яна была зведзена да ўзроўню гэтых людзей і гэтай палундры, які рабілі кастрычніцкі пераварот. І вот калі кастрычніцкі пераварот адбыўся, уладу захапілі там, дзе саветы, дзе тыя бальшавіцкія рэўкомы, і адразу пачалося будаўніцтва камунізма. Я вам зачытаю, я проста зрабіў, што адбылося адразу, пачынаючы з 17 года. У 17 годзе, ўжо ў лістападзе, Быў створаны рэвалюцыйны трыбунал, які карыстаўся не правам, а сваёй класавай інтуіцыяй. Далей. Далей. Тое, што адбывалася ў гэтыя часы, я называю такім арганізаваным хаосам генацыду. Выглядае, што это быў хаос. Але на самай справе ён вынікаў з той ідэалогіі, якую прынёс марксізм. Паслухайце, што было зроблена. Па-першае, нацыяналізацыя. У Беларусі вся прыватная ўласнасць не было, все нацыяналізавалі, што можна было. Далей. Была ўведзена працоўная павіннасць. Людзі не працавалі за грошы там ці што. Працоўная павіннасць, абавязаны быў чалавек працаваць. Далей. Адменена ролі грошай і тавараграшовых адносінах. Пры гэта і бальшавікі маўчалі. Грошы былі адмененыя тады, у гэты час. Працоўная павіннасць была. Далей, калі гэтыя адносіны адбываліся, это называлася спекуляцыяй. Калі чалавек нешта хацеў прадаць ці зрабіць, ну, бульбу вырасціў, пашоў прадаць, ну, спекуляцыя. За спекуляцыю расстрэл на месцы, суда не было. Адразу тыя людзі павінны быць расстрэляны, іх расстрэльвалі. Далей, а як жа, трэба ж мець нейкія прадукты, была ўведзена картачная сістэма. Грошай не было, значыць, картачкі кожны атрымліваў. Картачная сістэма. Далей. Все суды былі адменены. Судоў не было. Юрыспрудэнцыя не існавала. Так? Гэта было шляхам рэвалюцыйнай псеўдазаконнасці зроблена. А яшчэ была ідэалагічная такая, ну, як сказаць, ціск ідэалагічны. Яно не прымалася на ўзроўні рэвалюцыйнай законнасці, але яно ішло ідэалагічна. Адмена сям'і. Сацыялізацыя жанчын. І галоўнае, што было, вот над этим всем узвышалася, это масавыя расстрэлы. Я трошкі спыніўся на ўсім гэтым, бо гэты перыяд генацыду прывёў да таго, што за першую палову 20-х гадоў было знішчана ў цэлай Расійскай імперіі, у Беларусі таксама каля мільёна не палічана, 15 мільёнаў людзей. 15 мільёнаў людзей. З іх толькі 2 мільёны ў час вайны і 800 тысяч, якія выехалі. Вот што это быў за час. І цяпер, як ён выглядаў у сапраўднасці? У Менску, у другіх гарадах. Ну, калі прыйшлі бальшавікі ў Менск, былі масавыя расстрэлы. Это значыць, яны ішлі па вуліцы, скажем, так, маглі любога застрэліць. Толькі таму, што не понравился, скажем. Альбо быў чыстенькі, альбо багатыя дзеты, буржуі. І людзей стралялі пачкамі. Іх хавалі у Камароўскім лесе. Камароўскі лес быў там, дзе Акадэмія навук і першая клінічная бальніца. Першую клінічную бальніцу будавалі ў 1934 годзе. Я забыў сказаць, што ўсё, што я вам кажу, я абапіраюся на архівы, на тое, што было надрукована, і на асабістыя спатканні з людзьмі, якія былі ахвярамі вот гэтай палітыкі. Дык вот, у 34 годзе, тады трошкі пазней працавала такая Кахановская Яніна, это вядомы палітык, это бабуля Данчыка. Вот я з ёй не раз об этом гаварыў, я пісаў пра яе, вот она пісала, калі капалі падмуркі пад гэтую самую першую клініку, массу касцей выкопали. Это вот тыя вот Курапаты, тыя вот тысячи людзей, якія былі забіты на вуліцы, і іх просто закапывали ў лесах. Значыць, людзі нічога, ніякое права не дзейнічала. Ніякое права, абсалютна. І таму масса людзей была забіта просто таму, ну, што былі бальшавікі. Крытэрыі былі у іх. Это былі крытэрыі охлократыі. Это Не то, што это была агульная палітыка, вот так рабіць. Агульная палітыка: трэба біць буржуяў, трэба знішчаць як клас, агульная было, але канкрэтыка была вот на гэтых узроўні. Я называю это хаос, арганізаваны хаос генацыду. Ну, допустим, кожны дзень арыштоўвалі сотні людзей. Якіх расстрэл, суды не працавалі. «Покажи руки». Показывал руки, калі руки чистые, без мозолей, к стенке. Тут же расстреливали. Тут же. Ну, таксама, калі одеты и так далее. Я некоторые факты просто не хочу рассказывать, потому что они настолько страшные. Калі, скажем, рубаў шашкой, профессор вышел, шашкой большевик зрубаў ему голову, мозги рассыпались, собаки пачалі лизать, жонка пачала мозги збирать. И «не трожь, пускай собаки сожрут». Это факты, якія записаны ў гісторыі. Адкуль яны записаны? Яны записаны так званай Дзенікінскай камісіяй. Пасля таго, калі зайшлі Дзенікін пасля бальшавікоў, яны зрабілі камісію міжнародную, яны даследавалі ўсе факты бальшавіцкага камунізму. І гэтыя архівы знаходзяцца ў Парыжы. У 1990 годзе у часопісе «Родина» номер 10 частка гэтых архіваў была надрукавана. Нехта заехаў, надрукаваў. Я імі карыстаўся. Страшны факт. У Беларусі, скажем, цэлую воласць у Бабруйскім павеце вынішчылі амаль да аднаго чалавека. Таму што, ведаеце, вот Моніча былі, в асноўным Барысаўскі, Бабруйскі есть, ён там, Міншчына, і там сяляне супраціўляліся. Так вот, вынішчылі амаль да аднаго чалавека. Вот так адбываліся гэтыя расстрэлы. Вы можете подумать, что ну так, паколькі быў такі хаос, была эта полундра, это было некіруема, ничего подобного. Это была политика. Я вам зачитаю несколько цитат. Про Ленина десятки цитат. Я думаю, старэйшыя людзі, якія чыталі Леніна, ведаеце, як ён настаивал на расстрэлах, як расстреливали, все это записано в яго зборы твораў. Так вот, Бухарин, Зиновьев, Рыков, это же были такие вядомыя коммунисты. Это был такі Бухарин, но любимец партии. Вот что писал Бухарин в той час. «Расстрелы являются одной из форм становления коммунистического общества». Даю магчымасць подумать. Так, далее. «Пролетарское принуждение во всех формах, начиная от расстрелов, является методом выработки коммунистического человека из человеческого материала капиталистической эпохи». У зборы твораў Леніна, які выйшаў где-то ўжо ў 60-х годах, апошні, было шмат купюр, тым не менш. Але пазней уже за часоў Гарбачова, гэтай купюры былі дастаныя. Вот я прочитаю вам одну купюру. Это том 51, сторонка 68. Ленин. Если, значит, наступление на Юденича пачалося. «Если наступление начато, нельзя ли мобилизовать еще 1020 питерских рабочих, плюс 1010 буржуев, поставить позади них пулеметы, расстрелять несколько сот и добиться настоящего массового напора на Юденича?» Улавливаете психологию, что это такое? Рабочих расстреливали в першую чаргу. 20 тысяч рабочих, а 10 тысяч буржуев. Попов расстреливали и сялян. Сяляне были галоўныя ворагі. І таму трэба ж было есть, была уведена так званая продразверстка. Вы ведаеце, что такое. Ездили отряды большевиков по вёсак и забирали у людей все. Лічылася, што яны забіраюць лішкі, але фактычна забіралі ўсё, збожжа, ўсё што. Закон быў іхны рэвалюцыйны. Если найдем лішкі у крестьянина, расстреливать на месте. Суда не было, расстреливали адразу. Далей. Ну, ёсць такія рэчы. якія, ну, не укладваюцца ў свядомасць. Таму што ўсё, што яны рабілі у Менску, у другіх гарадах, яны не проста забівалі, а яны адчувалі ад гэтага вялікае задавальненне. Яны катавалі, яны здзекаваліся над трупамі і здзекаваліся над жывымі. Ну, скажем, практыка была такая: забіваць павольна. Вот арыштоўвалі людзей, сядзелі ў крэслах і дубінай на працягу гадзіны білі чалавека па галаве, назіралі, як ён канае. Это зафіксавана. Это зафіксавана ў архівах. Ці, допустим, это было, ну, масава ўжывата, калі людзей забівалі, расстрэльвалі, трупы не хавалі. Пускай собаки таскают и свиньи. І так было. Не Беларусі, у другім месцы было так, што скідалі трупы ў яр і забаранялі, яны гнілі там, вароны, каты, сабакі. Людзі хадзілі глядзець, шукалі, дзе тысячи людзей было. Все гэта написано в архивах. Это документы. Это не придумка, это не фантазия. Это все так было. Ну і такія былі, да, як бы допыты людзей пры гэтым камунізме. Але яны праводзіліся не для таго, каб выбіць нейкія паказанні, это не мела ніякого сэнса, людзей адразу, але каб атрымаць задавальненне ад мучэння чалавека. Ну, допустим, садили человека на вядро, привязывали, а у вядры быў галодны пацук. Ён яго прыядаў. І трубу рабілі, і прывязвалі трубу, пускалі туды пацука і глядзелі. Далей рабілі такія рэчы, што кідалі чалавека ў камеру мокрую і пускалі туды пацукоў. І пацукі яго з'едалі. Значит, это я вам рассказываю не только архивы, але и факты, якія я сам ведаю. Ну, допустим, я працаваў в Інстытуце мастацтвазнаўства, і са мной працаваў Вацлаў Іванавіч Смаль, кандыдат навук, вот, наш супрацоўнік. Яго бацька быў намеснікам дырэктара Магілёўскага там, вот, рамонтнага завода. Яго арыштавалі, там план не выканаў ці што, і кінулі ў каталажку. І вот он прайшоў гэтае ўсё пекла. І гэты бацька расказвае яму, а ён мне. Рабілі так, скажем, камера была, можа, метр вышынёй, залітая вадой, пасярэдзіне было сухо, там стаяла труна. І чалавека туды піхалі, закрывалі труной. І ён там ляжаў нейкі час, вар'яцеў. Это яшчэ лёгка. Разам з гніючым трупам, забітым, жывого чалавека клалі ў труну, закрывалі вечка труны і на паўгадзіны закапывалі ў зямлю. Выкапывалі назад. Некаторыя яшчэ жылі, продолжали далей. Я некаторыя рэчы не хочу просто вам рассказывать. Бо нічога падобнага ў свеце ніхто ніколі не дадумаўся, як вот гэтыя бальшавікі, як вот гэтая вся палундра, вось гэтыя людзі, это вот Россия, они в основном это с Тамбовской там и всяких пензенских губерний были. И таких фактов я и сам говорил с людьми. Вот, скажем, я вам рассказал про гэты выпадак з Вацлавам Іванавічам Смалем. Значит, ён адседзеў доўгі час і вярнуўся жывы. Як памёр Сталін, пасля нейкі час ён быў рэабілітаваны. І вот яны, бацька і сын, вот это Вацлав Іванавіч, яны пайшлі ў дом ураду там наконт пенсіі нейкага даведацца. І насустрач ім ідзе такая дама на высокіх каблуках, такой прической, кажа яму таким грудным голосом: «Здравствуйте, Иван Петрович». Бацька. А бацька хоп и сомлел. І пытае Вацлава: Что такое?» Ён кажа: «Это Байкова. И она нас катавала в турме». Это что адбывалася з этой Байковай? Байкова была следчай. Яна любіла катаваць толькі мужчын. Выклікала, значит, мужчыну, сказала раздеваться догола. Справа ў куту сядзеў гарманіст і іграў вальс «На сопках Маньчжурыі». А злева сядзеў кагэбіст з пісталетам. Танцуй. Вальс «В сопках Маньчжурыі». Ну, танцуе. Яна бярэ хлыст спецыяльна, там, з дратамі на канцы і пачынае яго біць. Прытым біць з премедытацыяй, як палякі мовяць, значит, каб пападаць па паловых органах. І ён, чалавек, это, дарэчы, страшная боль. Нават людзі, якія вот, ну, я не знаю, як ужо там крымінальнікі, але нават людзі, якія вот, ну, мы ў маладосці там б'юць, што у гэтае месца не можна біць. Это просто, ну, это немагчыма. І вот яна гэта рабіла. І вот гэты Іван Пятровіч прайшоў праз гэтыя пакуты. І калі ён яе ўбачыў, ён самлеў. Она сабе ў доме ў раду жыла, всё. Ну, я ведаю всю ее историю, что это за мадам. Она весьма приличная женщина была. Вот такие рэчы. И вот я вам рассказываю такие факты, как задуматься над природой зла. Вот гэтыя людзі, яны спакойна спалі. У іх не было ніякай эмпатыі. Яны атрымлівалі задавальнення. Вот такие прыклады, скажем. Ну, расстреливали массу людей. Был такі матрос Эдуард. Это в архивах. Ён любіў пагаварыць з чалавекам, ну, якога дапрашвалі. Ну, как жизнь, как то это. І калі чалавек пачаў нешта адказваць, і ён весела яму страляў з нагана ў патыліцу. Пырскалі мазгі, і ён падаў. А матрос Эдуард заліваўся вясёлым смехам. Архіўныя матэрыялы. Другое, был такі Вацис, такі бальшавік. То, што яны рабілі такую рэч, яны рабілі агароджу, ну, там сад быў, і ў месячную ці ў цёмную ноч, звычайна ў месячную, выпускалі схопленых людзей на вуліцы, загадывалі им раздеться догола, мужчин, жанчын, і быў сад, былі дрэвы, цёмная ноч, там месяц свяціў, а они з пісталетамі палявалі. Адбылося паляванне, ім это было у іх такое задавальненне. Каб не быць галаслоўным, я вам зачитаю одну рэч. Я не галаслоўны, просто я думаю, что некаторыя з вас это упершыню чуюць. Яны писали вершы. Вот эти вот садисты, потому что вот эта Байкова, якая била вот так мужчин, она адчувала задавальненне, разумееце? Это садист. У яе былі нейкія гарманальныя працэсы. Што яна так рабіла. І гэтыя вот гэбісты, якія гэтым займаліся, это былі таксама садисты. Для іх это было шчасце. Быў такі кгбіст, следователь Эйдук. Гэты Эйдук у 20-е гады выпусціў у Тбілісі зборнік сваіх вершаў. Он занимался поэзией. Я вам почитаю его верш. Нет больше радости, нет лучших музык, как хруст ломаемых жизней и костей. Вот отчего, когда томятся наши взоры и начинает буйно страсть в груди вскипать, черкнуть мне хочется на вашем приговоре одно бестрепетное: к стенке расстрелять. Падабаецца верш? Поэт, и вот звярніце ўвагу, вот от чего, когда томятся наши взоры и начинает буйно страсть в груди вскипать, черкнуть мне хочется и так далее. Про что говорит такі стыль? Это был садизм. Адчуваў оргазм этот. Ему было приятно мучить этого человека. Вот эти люди были коммунистами. Вот они рабілі вот эту свядомасць камуністычную, про что писал Бухарин. А вот, допустим, цитата с часопіса «Красный меч», 19 год, час этого коммунизма. «Для нас нет и не может быть Старых устоев морали и гуманности. Нам все разрешено. Такая была идеология. И им было разрешено все. Яны здымалі скальпы. Адлюстравана ў архіве ёсць фота. Яны здымалі скуру з рук і рабілі пальчаткі. Ну, от кого ж немцы научились? Концлагеры решением Ленина были уведены у 19 году. Были уведены концлагеры. Ну, в его творах это есть. Он кажа, заключить там столько-то в концлагере, столько-то попов расстрелять, все это мы уже цитаваць не будем. Ну, все это ведаюць. А машины для чего? А можем? Вот такая была, дозвольте, я закончу, а потом. Вот такая была история вось гэтага першапачатковага камунізма, якую, ну, наша грамадства ў некай ступені не ведае. Хаця яно ляжыць на паверхні. Я вам скажу, вот эта книга, вот это першы том «Цяжкога часа». Вот тут все описано. Это я вам рассказал 1%. А тут все написано. Это все жахі, все, что это вытваралася, як дзеткі, людзей стралялі абавязкова. Калі бралі сям'ю, то мужа расстрэльвалі перад жонкай, каб яна мучылася. А ўжо потым яе перад дзецьмі застрэльвалі бацькоў, а потым расстрэльвалі дзяцей. Все было продумано. Все было продумано, як і што рабіць. Это не было стыхійна. Прыходзілі, ляжалі, значыцца, раненые. Ну, это, правда, было не в Беларуси. Лежали раненые. Вот большевики заходят, поговорили немножко, а потом достали сякеры и пачалі их, и всех там раненых порубали сякерами. Вышли, вымыли руки от крови и пошли там кушать. И спать спокойно. Гэта трэба расказваць, бо гэта была маніфестацыя сатанінскай сілы. Это ўжо былі не людзі. Іхная псіхалогія – это псіхалогія чарцей. Яны нічога не маглі зрабіць добрага. У іх вот это. И вот я это говорю на основании того, что я вам рассказал. И я памыляюсь. Вот это Байкова. Вацлав Иванович был еще маленький, у них дети дружили. И он был у нее в семье. Одевала передничек. Была такая мама хорошая. Ребятки, вот там печенье все. Была такая заботливая. Вот такая садистка. А як яна скончыла жыццё? Не знаю, як яна скончыла, напэўна, памерла сваёй смерцю. Яна ж не адна. Такіх было, бальшавікі выкарыстоўвалі жанчын. Есть шмат бальшавічак, садістак, не только одна Байкова. Вот у период першага камунізма, ну, была такая Вера Гребенюкова. І яна за 2,5 месяцы асабіста забіла, закатывала 700 человек. За 2,5 месяца. Была такая Бош, была такая Майзель. Было шмат такіх, якія катавалі іх, у іх была страсть, яны не маглі, яны дрыжэлі. Ім так хацелася забіваць чалавека. Быў такі кат Мага, но это не ў Беларусі быў, дзякуй Богу, он быў у Москве. Ён прыходзіў і он забіў сам 11 тысяч чалавек. Ён ад крыві п'янеў. І быў выпадак, калі ён увесь апырсканы крывёй, значыцца, начальніка турмы, які прысутнічаў: «Раздевайся, к стенке!» Яго скруцілі. Вот такія рэчы былі. У Курапатах быў такі Грышка Бацян. Я рассказывать не буду это повторять, бо это все записано, як ён апырскаўся крывёй, там, мозгами, і яму зрабілі выговор, шинель испортил. І як ён абураўся на это все. Тут мы маем справу с этими большевиками, а что национал-социализм, что социализм, что большевистский, что это одно и то же. Это одно и то же. Тыя самыя методы. Адзін аднаго вучылі, адзін аднаго памагалі, потым, я кажу, сошліся, адзін аднаго грызлі. Это тое самое. Вот это была манифестация гэтай вот цемры, гэтай вот темной силы, якая знішчала. Усё насельніцтва. Паколькі яны знішчалі ў Беларусі, это быў генацыд, таму што яны нішчылі, там же беларусы былі. І практычна без разбору это было. І вот гэтая стыхійная, як быццам бы стыхійная, як ж была ідэалогія. Ідэалогія, вот, што Бухарин, Ленін пісаў, але спушчана на гэты вот узровень, вось, яна працавала такім чынам. І яны думалі, як што вот у «Красном мече» пісалі, што ім все дазволена. Яны робяць свой новы свет. Мы свой новый мир построим. Вот што іх было. І вот што адбывалася. Паўтараю яшчэ раз, 15 і 1/10 100 тысяч мільёнаў чалавек знішчылі за гэты час. Вот камунізм, як кажуць, першага разліва. А потым аказалася так, што ну всё, ім выхаду няма, трэба ж нешта есць. Сялян абрабавалі канчаткова, сяляне выступалі. Вся Беларусь змагалася. Дарэчы, Беларусь вельмі змагалася. Это Моніч, это не адзін быў. Просто у архівах это схавана, ну, некалі это ўсё будзе. Вот. І змагаліся в асноўным сяляне. І тады была прынята такая з 21 года новая эканамічная палітыка, дазволілі людзям, НЭП называецца, вы это ведаеце, дазволілі там гандляваць і трошкі, як кажуць, каб ну, бальшавізм акрыяў. Гэта было спынена фактычна ў 26 годзе, калі памёр Дзяржынскі. Але, ну, фармальна як бы ў 28 годзе. І пасля гэтага была палітыка індустрыялізацыі і калектывізацыі. І стварэння адміністрацыйнай сістэмы. Всё, як у Карэі, всё кіравалася зверху донізу, індустрыялізацыя была, людзей гэтых рабочых пралетарыят ператварылі ў рабоў, а сялян заганялі ў калгасы. Я гэта не буду расказваць, бо это добра вядома. Сяляне супраціўляліся всем як можна, мы не раз пра это казалі, але ў гэты час генацыд набывае структурна-сістэмныя формы. 30-е гады. У чым заключалася? Было дакладна вызначана, каго і дзе забіваць. Так? Сяляне, інтэлігенцыя, бюракратыя нацыянальная, далей людзі адукаваныя, далей нацменшасці всялякія там, латышы і гэтак далей, іх таксама вынішчалі. Вот. І акрамя таго, што былі вызначаныя потым людзі, якія прыхільныя да Беларусі, да беларускай культуры, то ў першую чаргу ім быў прысвоены ярлык нацдэмы, значит, нацыянальныя дэмакраты. Вот под нацдэмы ішло ўсё, што беларускае. Всё ішло. Это знішчалася. Далей, ну, у тым ліку і пісьменнікі. Пісьменнікаў было вынішчана 70%. 500 пісьменнікаў былі просто расстраляны. В Курапатах, прытым палавіну в адзін дзень. Цэлыя галіны навукі, навучоныя павінны былі знішчацца, былі знішчаны. Скажем, вот археалогія, добра, да аднаго чалавека. Да аднаго чалавека знішчана. Мастацтвазнаўства да аднаго чалавека. Усё вынішчалася. Далей, вот гэта. Далей, што рабіць, ну вот вынішчыць усіх, так? Што потым? Таксама была сістэма. Пасля гэтага гэтая тэрыторыя засялялася рускімі. Сутнасць вот этого геноцида, который і стыхійного, і потым, калі ён стаў сістэмным, 30-е гады, замяніць насельніцтва. Гэтае насельніцтва выбіць і прывесці другое. І пачыналася зверху. Навука, мастацтва, бюракратыя, так сказать, усё адсюль. І прысылалі сваіх. Значит, у той Беларусі, якая тады была ў 30-х годах, яна была ў тры разы меншая, толькі фактычна Менская вобласць, там яшчэ там частка Віцебскай, вы это ведаеце. Было ну, кіраўнікоў там акруга, ўсё 104 асобы, якія былі важныя начальнікі наменклатуры. З 104 асоб 102 былі расстреляны. Яны былі беларусы, беларусы габрэі былі. Яны былі расстреляны, былі мясцовыя. І што? Пусто, ничего подобного. У гэты час. Пачынаецца палітыка так званых выдвиженцев. У Расіі, на расійскіх заводах, там, на прадпрыемствах гавораць аб тым, што вот наша доблестная ЧК, значит, расправилась с врагами народа в Беларуси, надо поехать помочь братскому народу. И вот люди выезжали, іх, як кажуць, ну, прымалі рашэнне, яны самі прымалі, там, ці прафсаюзная арганізацыя, і яны ехалі ў Беларусь. І вот гэтых выстраленых усіх занялі рускія. Всякие там люди там малокомпетентные, они, неважно, они это место занимали. Я ведаю, у меня навуковы кіраўнік быў выдвиженцем, з Ростова привезли. Вот, бандюга такі. Ну, кіраўнік па дысертацыі, маю на ўвазе. Вот, я да яго адмовіўся, цэлая праблема была. Вот, так вот, сістэма была придумана. Пустое место не будет. Выгоним этих, выстрелим этих, приведем своих. И так и нарабілі. Што рабілі, потым падумайце, ну, бюракраты. Што рабілі гэтыя бюракраты, як прыязджалі? Прабылі 2 месяцы, завтра в школу, а у нас же Вова, тут уже по-белорусски же. Запретить. Знішчылі беларускія школы. А зачем? І далей пошло, і далей вы ўсё ведаеце. Кажу, хто старэйшы, памятае гэтую палітыку. Памятаеце эту политику, на каком это, почему ты вы по-белорусски говорите? Разумееце, это адтуль пошло. Потому что у Менску усе гаварылі па-беларуску фактычна. Рабочыя ўсе. Я размаўляў з людзьмі, якія жылі тады ў эміграцыі. Яны былі ў эміграцыі, яны былі з Менску. Яны нічого падобнага, кажа, усе гаварылі па-беларуску. Все рабочие, все не было такого, вот, як, ну, здаецца, что, ну, вот рабочие, городские, так они, ничего подобного. І я, калі змагаўся за стары горад, я спатыкаўся з старымі менчукамі, яны па-беларуску гаварылі. Вот што адбывалася ў 30-е гады. Далей. Вынішчэнне людзей якім чынам? Вот па гэтых катэгорыях спускаўся план. План спускаўся на цэлую рэспубліку з Масквы. Рэспубліка на вобласць, на акругу, на раён, на сельсавет і на брыгадзіра нават калгас. І кожнаму спусціўся план па врагах народа і нацдэму. Значыцца, кожны раён, кожная вобласць, кожны горад, бюракраты павінны былі прадставіць адпаведную колькасць врагоў народа. Найдзіце хочаш. Ну, і яны прадстаўлялі гэта. Кожны дзень з НКВД ў Менску у 9 гадзін раніцы чалавек падыходзіў да тэлефона, які быў звязаны з Масквой, чакаў звонка. Роўна ў 9 гадзін адбываўся звонок з Масквы. Там задавалі пытанне, сколько, говорил только цифры, допустим, там 60 тысяч, столько-то, столько-то. Не называлась сутнасць, только цифры. Это значит, каждый день НКВД у Менску давала Москве звесткі об расстрелянных. Каждый день человек был на телефоне. Як это рабілася? Ну вот спущенное, значит, люди, якія былі начальнікамі там у раёне, у вобласці, яны стваралі спіскі і давалі НКВД. На аснове чаго ствараліся спіскі? Даносчыкі там, ніхто нікого не полюбіў, а калі, ну, нема, так сам придумал. І от у мяне такая была гісторыя, вот у сне, калі я Курапатамі займаўся. Быў такі старшыня сельсавета Тимофей Бацян. Он быў мясцовы. І ён не даваў врагов народа. НКВД его схапіла, ночью завезла в Куропаты, поставила на краю могилы, а она настреленная, не засыпанная. И говорит: «Ну ты говори, сколько тебе врагов народа?» Он говорит: «У меня нет врагов народа». «А мы сейчас тебе 9 граммов, 9 граммов — это куля важила. Говори». Я говорю: «Не буду говорить». И не застрелили. Знаете, ну, тут, кто я знаю, а вдруг там что-то, не застрелили. Вот были и такие люди. Не ведаю, колькі там прожил это Тимофей Батян, але это дакладна, я ж з людзьмі гаварыў, сны, я на яго памятаюць, нават родзічаў яго ведаў. Вот што адбывалася. Так ён быў толькі старшынёй сельсавета. І ён кожны дзень, кожны месяц только павінен быў даваць врагов народа. А каго даць? Сны, ну записывать, ну четкую волю. Каго даць? І калі чалавек баіцца, і калі сволачь, ён это даваў, і ў асноўным былі такія. Давалі этих врагов, каб выжыць. І было гэтае самае. Вот як працавала сістэма. Далей. Кожную ноч. Кожную ноч разъезжали так званые черные вороны па вёсках и забирали людей, сялян, па списках. У асноўным маёмных людей, багатых там, ну як багатых, ну больш-менш зажытачных, але ў асноўным збіралі. Па-другое, збіралі католікаў, збіралі людзей веруючых. Прывяду вам прыклад. Это ўсё тое, што я ведаю сам. Я быў аднойчы, быў я в аспірантуры, это 60-е гады, я быў так званы на бульбе, таму што ўсіх ганялі бульбу капаць пры бальшавіках, і школы, і аспірантуры, ўсіх. І я жыў у вёсцы, я размаўляў з жанчынай, старэйшай жанчынай. Яна мне расказала гісторыю, што ведаеш, сынку, я вот, дзякуй Богу, дзякуючы Богу, засталася жывой. А што было? Она рассказала. Это было где-то перед войной, в 30-х годах, может, 37-й. Приехали большевики в вёску, пьяные, ну, вот в своих куртках, ходили по вёске, вот идут по улице, из маузера, скажем, дитятка в окно высунула головку, бах, забил. Женщина вышла свиням дать, бах, забил. Некий дядька идет там это, с лейцами коня там, и ногу бах, тут же застрелил. И пачалі всех стрелять. І кажа, мы до нас у двор ідуць. І мы, кажа, та самае, з тым самым сястрой пад ложак схаваліся. І ён зайшоў у хату, бацьку з маткай забіў, кажа, а нам, кажа, ну, это посцілка была, пастраляў пісталетам, значит, сястру забіў, а она осталась живой. Это чалавек, які прайшоў праз гэтае пекла, ён мне гэта расказаў. Это сведка непасрэдны, хаця з Курапатамі я такі сотні сведак маю. Он непасрэдна это расказаў. І я кажу: «Скажыце, чаму, як вы думаеце, чаму ён вас забіваў, чаму ён страляў людзей?» Яна мне кажа: «А я думаю, Зенка, што мы каталікі». І она сказала праўду. Трэба было выбіць усё польскае насельніцтва. А каталікі, ну, палякі, ну, ж в народзе ведаеце, а каталік, ну, поляк. Вот. Потому что это была католицкая вёска, все, нам все разрешено. Так? И они ходили, стреляли, выбивали вёску. Приведу другі факт геноциду. Это взято от вядомай журналісткі, может быть, нават Тамара чула такую, Регины Гамзович. Регина Гамзович, это была уже сталая жанчына, может, за 40, яна працавала ў «Чырвонай змене». І яна была ў тых вот, Столбцоўшчына, так, тых вот раёнах, абласцях, дзе некалі праходзіла мяжа заходняй Беларусі і Польшчы. Значыць, яна надрукавала вот этот артыкуль, это можа 92 год, это ўжо пры вольнай Беларусі. Што адбывалася? Там яна апытала сведак, якія расказвалі, што найбольш мы баяліся чалавека з рыдлёўкай, военного. Ён быў з вінтоўкай, і ў яго была рыдлёўка, это сапёрная. Вот калі мы такога бачылі, мы уцякалі, мы вельмі баяліся. А што такое? Таму што ён здымаў вінтоўку, забіваў і тут же закапываў. І так, такіх было шмат сведак, яна это ўсё собрала, што баяліся чалавека з рыдлёўкай, салдата з рыдлёўкай. А это пагранічная зона. І яна рассказала прычыну, она дакапалася. Вся была справа ў тым, што пагранічная зона, было заданне, яна павінна быць пустой. Выбіць беларускае насельніцтва. І таму вот у межах пагранічнай зоны, теперь вот вам недзе куды там ехаць з Беларусі, пагранічная зона, документы павінны быць, вас могуць арыштаваць. Так? А тады просто выстреливали. І выстреливали такім чынам, каб ніхто нічого не ведаў. Ходили адпаведныя людзі з НКВД, так, рыдлёвачку меў, ён павінен забіць і закапаць. Гэта факт, это сур'ёзная журналістка, написана ў «Чырвонай змене», і можна цяпер, хто хоча, знайсці, ну, хто будзе ў Беларусі. Вот такія факты. Гэта яшчэ не ўсё. Так вот, вынік, ёсць такія рэчы, шмат, я проста карыстаюся тым, што, ну, у нас менш, я гавару так тое, што, можа, не расказваў бы, каб было бы менш часу. Так вот, вынік. Вынік такі, што Беларусь страціла дзесьці, па маіх падліках, 1 800 000, па падліках другіх людзей, якія, дарэчы, даволі афіцыйныя мелі статус, 1 600 000. Ну, там давалі розныя, вот, але такія цифры. Больш таго, пасля вайны давалі цифры: кожны трэці, кожны чацвёрты, каля 3 мільёнаў людзей знішчана. І ўсё это скінулі на немцаў. А немцы столькі не знішчылі. Яны сапраўды палілі вёскі, всё это было, але знішчылі, можа, паўмільёна людзей. Але яны ўсё скідалі. Вот. Вялікі недахоп насельніцтва быў, якой статыстыкі не вялося. І да сённяшняга дня яшчэ ідуць спрэчкі, колькі там, дзе, як знішчана. Пра Курапаты вы добра ведаеце, это ўжо напісана. Курапаты — каля 250 тысяч у нашых падліках. Чаму? Таму што магілы эти былі раскапаныя. У 40-х годах, калі Катынь, калі ўзнікла та праблема з Катынню, Курапаты раскапывалі, трупы вымалі і косці вывозілі. Людзі, якія это мне расказвалі, сказалі, што яны ніякае інтэрв'ю, нічога, яны проста сказалі мне: «А калі вы, — кажа, — надрукуеце, я скажу, што я это не гаварыў». Але калі я рабіў археалагічныя раскопкі, то я так рабіў раскопкі, каб это выявіць. Это выявлена. І у маёй кніжцы там усё паказана на чарцяжах, што магілы былі раскопаны. І трупы былі выняты, яны толькі асталіся на ўзроўні 2 метраў. 2 метраў з боку, калі яны не скапалі. На гэтай аснове мы падлічылі. Вот, тады было 510 магіл, цяпер значна больш, таму што ў 64 годзе вялі дарогу праз Курапаты, вось, і там масу касцей выкінулі, і ўсё, вельмі шмат было знішчана. У цэлым там каля 1000 магіл. І калі это ўсё параўнаць, 5 гадоў кожны дзень, кожную ноч расстрэльвалі, вось, вазілі этими чорнымі воронамі, это быў канвеер. І зноў жа, вот на тое, што такое чалавечая прырода. Гэта вот генацыд, ён вельмі шмат даў, ну, дае, ну, павінен шмат што асэнсаваць. У 20-ы год аказалася 3500 даносаў напісана. Высветлілі. Вы разумееце, можна, нават тыя, які на дэманстрацыі хадзілі. І гэтых людзей хапалі ў турму. Ёсць рэчы, якія гісторыя нам паказвае, трэба асэнсоўваць это, што это адбываецца, і не дапусціцца. Бо калі мы думаем, што гэтага не будзе, таму што гэта не можа быць, мы памыляемся. Всё было. Вот это расстрельщики, якія расстрэльвалі ў Курапатах, змена канчалася ў 11 вечара. І яны, побач вёска Дроздава, яны хадзілі на танцы туды. Яшчэ, кажуць, крывёй пахлі. Я расказваў там яшчэ пра аднаго, як это ўсё адбывалася. З людзьмі, з псіхікай нешта адбываецца. І людзі становяцца звярамі, яны атрымліваюць ад этой крыві, яны дурэюць ад этого. І бальшавікі гэта стварылі, яны это ведалі, эту прыроду, як можна сапсаваць людзей. Вот што было у нас у гэтыя часы. Паўтару выводы. Галоўная задача ад пачатку — знішчыць насельніцтва і замяніць яго іншым насельніцтвам. Ну, это сутнасць, галоўная сутнасць. Што прыдумаецца, ці гэта нацдэмы, ці ворагі народа, ці экстрэмісты, ці тэрарысты, як ці, это не мае значэння. Это не мае значэння, законы не дзейнічалі. Важна зрабіць вот гэта. І гэта б зрабілі, калі была б калі была б тэхнічная база. Ну, колькі воранаў можна было пусціць? Колькі патронаў зрасходаваць, колькі людзей, машына не спраўлялася. І не хапала турмаў. Вот это Смаля, яго, як сялёдак набіта камера, і наверх закідывалі людзей. Не хапала турмаў, яны не маглі гэта ўсё зрабіць, таму што не хапала, кажуць, ну, вытворчасць. А калі б это хапала, яны б это ўсё зрабілі, бо такая ставілася задача. І ў выніку мы прыйшлі цяпер, у нас у часы БНР, но было 12 мільёнаў, але ў гэтых тэрыторый 10 мільёнаў. Колькі нас цяпер? 9 мільёнаў. За 100 гадоў. Это вынік генацыду. А цяпер адбываецца, я думаю, спадар Роман раскажа тое самае. Толькі гібридным метадам, другімі прынцыпамі. Але гэта таксама прадуманая сістэма. Вот паўтару, што для нацыі, для людзей мы павінны гэта ведаць. Што у нас, чаму мы тут? Наша ж бацькаўшчына там. Чаму мы тут? Павінен быць адказ. Разумееце, нас вынішчаюць мы всю гісторыю, увесь час. І мы павінны думаць, як мы просто ўцякаць, нас не будзе. Якая наша зброя? Што яны нішчаць? Культуру, мову, эканоміку, людзей выганяюць. Што? Што нам трэба захоўваць? І калі гэта мы будзем ведаць, тады какая разница, это просто не можа быць. На каком языке разговаривать. Разумееце? Вот это важная основа. Гэта, скажем, не относится до венгров, допустим, там, ці до тых немцев, ці нават до финнов. Это относится до нас. И теперь до Украины. Теперь до Украины. То же самое. Вот. Таму гэта важнейшая тэма у нашай гісторыі, у нашай сучаснасці, бо мы перажываем тое. І які ўзровень нашага разумення грамадства, вот, показывае наша зале. Жаль, это так. Жаль, это так. Потому что это першае, што мы павінны ведаць, і першаму, чаму супраціўляцца нашай нацыянальнай смерці.